Вітаю талібуцы. Гэта апошняя праграма першага даволі няпростага сезона. І госцем яе будзе чалавек, які збірае і разбірае гэтую эпоху як канструктар. Для кагосьці нязручна ў адносінах, а для кагосьці духоўны настаўнік. Чалавек з густам, з пазіцыяй і з асаблівай оптыкай. Максім, мы бачыліся хіба з год таму на адным з маршаў апошні раз. Вы тады выглядалі такім досыць натхнённым. Ці змяніўся настрой за гэты час? Цікавае пытанне. Натхненне яно нікуды не падзелася, але з'явілася больш дакладнае бачанне, скажем так, тэрмінаў ажыццяўлення мараў. Ясна, што тое лепшае заўтра, на кое мы разлічваем, хутка не надыдзе. І паўстае іншы градус натхнення, я бы сказаў. Спадзяванне на хуткі трыумф, на маршавы энтузіязм, так, яно сыходзіць і надыходзіць разуменнем пэўнай паслядоўнасці рухаў на даволі працяглым адчынку часу. То бок гэта як бы спрынт, і ён ператвараецца, як шмат хто ўжо казаў, у марафон. І ты разумееш паслядоўнасць крокаў і разумееш, што гэта доўгая гульня, і трэба шукаць пэўную логіку існавання в не надта спрыяльных абставінах. І гэта іншая гісторыя, гэта больш тэхнічныя рэчы, менш эмоцыяў, больш цвярозага бачання перспектывы. Мне цікава, ці змяніліся вы за гэты час? Ці ўсё ж такі гэта адзін і той жа чалавек? Вы цяпер і вы тады, калі мы сустрэліся? Абсалютна не. То бок дакладна за гэты год я, канешне, змяніўся. Бо мы перайшлі траўматычны, катастрафічны досвед. Бо ў мне апошні час было рэальна страшна жыць у краіне. Бо кожным разам, калі уначы хтосьці выпадкова груку дзярмі аўто во двары, першае імкненне было падскочыць і праглядзець у акно, ці не за намі гэта. То бок тое, што мы трапілі ў сітуацыю глобальнага тэрору пасля сітуацыі татальнай эйфарыі, вось гэтыя эмацыйныя арэлі, пра якія мы кажам, гэта вельмі жорсткае выпрабаванне і гэта вельмі цяжка рэальна. Мне патрабілася час, каб, з'ехаўшы з краіны, зразумець, наколькі хворымі мы былі ўсе там увесь гэты год. Наколькі цяжка гэта было, у якім стане несупыннага псіхалагічнага ціску мы ўсе знаходзіліся. Я не ведаю, ці добра гэта, але я ведаю, што іншага шляху, на жаль, тут проста не было. І я думаю, праз гэты траўматычны досвед варта перайсці, каб зрабіцца мацнейшымі, таму натуральна я не той, кім быў год таму. Я стаў больш сталым, я стаў сталейшым на досвед вось гэтага траўматычнага супраціву. Калі было што сказаць і такая магчымасць, што вы перадалі таму сабе гадавой даўніны? Трымайся і не бойся. Пэўна так. А ў які момант пайшло нешта не так? Калі момант эйфарыі скончыўся і пачаўся гэты страх? Ёсць, можа, дзень той, ці нейкая падзея, ці факт, які можна зафіксаваць? Не ведаю наконт дня, не ведаю наконт падзеі. Для мяне была відавочна несуразмернасць, скажем так, прагі, гвалту эмоцый з аднаго боку і гэтай прыўкраснай, такой дабрачыннай, эмацыйнай, такой добрай, такой движухі з другога боку. Ясна было, што ў гэтым сутыкненні яна несуразмерная. І вось гэта несуразмернасць, гэта тое, што мяне турбавала практычна ўвесь час гэтых всіх падзеяў, пачынаючы, пачынаючы са збора подпісаў за кандыдатаў. І так далей. А потым, калі пачаліся арышты, калі пачалі вінціць, калі пачалі разганяцца вось гэтыя вулічныя маршы, стала зразумела, прынамсі для мяне, што уцямнага сіметрычнага адказу на гэты ўвесь безмяжак, як кажа Віталій Рыжкоў, няма і быць не можа. А калі няма сіметрычнага адказу на гвалт, на катаванне, на арышты, ты трапляеш у слабейшую пазіцыю. А калі ты ў слабой пазіцыі, табе трэба быць альбо эмігрантам, альбо партызанам. Альбо партызанам з прэтэнзіяй на эміграцыю. Альбо эмігрантам, вяртаючымся на партызанку. Тым не менш, вы заставаліся ў Беларусі досыць працяглы тэрмін пасля гэтых падзеяў, і мы з вамі нават не аднойчы там гэта абмяркоўвалі.
праз Тэлеграм, так, застацца ці з'ехаць, і вы пэўны перыяд ўсё ж такі трымаліся думкі заставацца, інакш вы не зможаце проста распавядаць пра гэту сітуацыю і аналізаваць. Што тут змянілася і калі? Змянілася тое, што я застаўся без сваёй творчай брыгады. І мне стала зразумелым, што калі я буду шукаць кагосьці, каб працягваць працу, ну, па-першае, гэтых людзей рабілася ўсё менш, па-другое, было для мяне абсалютна зразумела, што гэта той узровень небяспекі, супраць якога я нічога зрабіць не магу. І калі я буду падпісваць людзей на свой праект, я фактычна іх буду ставіць пад пагрозу вельмі моцную і вельмі рэальную паліцэйскага ціску, арышту і гэтак далей. Ці гатовы я рызыкаваць суполкай людзей, якіх я паважаю, якіх я стаўлюся як да прафесійных калегаў, ці гатовы я рызыкаваць імі дзеля майго 15-хвіліннага стэндапу? Ну і адказ такой. Ну, акрамя таго, ёсць пачуванне і асабістай небяспекі, якое рабілася ўсё больш мацнейшым. Было разуменне, што, як сказаць, кулі кладуцца ўсё бліжэй, прабачце за патас. Ну і што, можна было пачакаць яшчэ, пакуль не прыйдуць па цябе. Але, паўтаруся, галоўным был аргументам немагчымасць працягваць працу. Ну, гэта, в прынцыпе, тычыцца ўсіх людзей, асабліва творчай прафесіі, так? І ці гэта значыць, што ўсім трэба з'язджаць? Я не могу казаць для ўсіх, кожны вырашае сам. Узровень прыймальнасці сітуацыі для сябе, узровень магчымасці суіснаваць у сітуацыі анамальна, трэба разумець, што у дадзеным выпадку мы існуем у хворай краіне, фактычна. І мы самі хворыя. І мы самі хворыя, відавочна. І вось ці можам мы дазваляць сабе хварэць разам з дзяржавай, я кажу не з краінай, а з дзяржавай. Вось. Ці можам мы штосьці рабіць у гэтай сітуацыі у фармаце супрацьстаяння і, не ведаю, адбудовы нейкай асабістай альтэрнатывы? Гэта цяжкае пытанне. Бо тут вельмі ёсць далікатная грань, за якой твая ціхая дысідэнцыя ператвараецца ў памяркоўны калабарацыянізм. Калі ты сядзіш ціхенька, калі кажаш асцярожна. Мне калега-дызайнер казаў, зараз ёсць такая новая фішка ў прагрэсіўных колах, у беларускіх, у тых, хто засталіся. Кажуць, трэба быць акуратным. Ён кажа, гэта што, калабарацыяністам? Не, проста трэба быць акуратным. А акуратнасць, гэта, як я разумею, гэта аўтацэнзура. Як толькі ты пачынаеш сам сябе скарачаць, выпраўляць і рэжысараваць, тут пачынаецца ўжо праблема. І гэта ўжо сітуацыя суіснавання з рэжымам, з якім суіснаваць, ну, як на мне зараз проста немагчыма. Таму мне падаецца, што я вельмі паважаю тых, хто застаецца ў краіне, працягвае рабіць сваю справу. Я кажу абсалютна шчыра. Але для мяне відавочна тое, што умовы, у якія яны трапляюць, робяцца ўсё больш нечалавечымі. Што з гэтым рабіць, я не ведаю. Хай кожны сам вырашае. Вы можаце свой ад'езд назваць эміграцыяй? Гэта дакладна не ўцёкі. Гэта дакладна не эвакуацыя, як кажа наша агульная вядомая паэтка, так? Для мяне гэта хутчэй камандзіроўка. Гэта творчы выезд туды, дзе я магу рабіць працу. З той сітуацыяй, у якой я гэта далей рабіць не магу. Ну, не кажучы пра нейкія мае асабістыя перакананні, гэтак далей, з якім нічога не адбылося, яны як былі, так і ёсць несумяшальнымі з тым, што зараз адбываецца ў краіне. Любіць Беларусь на адлегласці магчыма? Для мяне ясна, што краіна гэта мы і краіна там, дзе мы. Таму тое, што адбываецца зараз з тымі, хто з'язджае, мне падабаецца чытаць як не эміграцыю, а інтэрвенцыю, экспансію. Слухайце, калі беларусы ў свой час будавалі амерыканскую мафію, гэта было што? Гэта было пашырэнне ўплыву. Калі габрэі рабілі амерыканскі Галівуд, гэта што было? Гэта была інтэрвенцыя сэнсаў, гэта было пашырэнне ўплыву. Так, так. Вось. І гэта вельмі цікавая логіка. Бо логіка ўцёкаў – гэта логіка слабага. Я не магу нічога зрабіць, таму я уцякаю. А ёсць іншая логіка. Я магу прысутнічаць там, дзе я мацнейшы. Я магу прысутнічаць там, дзе я магу рабіць добра, прыгожа, таленавіта.
Гэта для краіны, мы самі краіна. Мы все, што робім, гэта беларускае. Гэта і ёсць наша моцная пазіцыя. Трэба разумець, што мы ўсе не, скажем так, не ахвяры некай паразы. Мы просто развіталіся з пэўнымі ілюзіямі, але не развіталіся са сваім лёсам, са сваёй працай, са сваёй годнасцю. А адчуваецца для вас разлом паміж тымі, хто застаўся, тымі, хто з'ехаў? Я для сябе вызначыўся, што ў гэтай сітуацыі мы можам дзеліцца паміж сабой, зноў жа, незалежна ад геаграфічных адлегласцяў, мы можам дзеліцца нашай годнасцю, нашай упэўненасцю, нашымі прынцыпамі, нашай верою, то, што гэта магчыма. І больш за тое, эмацыйнай падтрымкай. Вось у Rolling Stones ёсць такі дыск Emotional Rescue, эмацыйная падтрымка. Я думаю, што вось акурат гэта для мяне істотна. Мы зараз вось тут за мяжой упершыню я зразумеў, што сустракаючы беларусаў, мы ўсе абдымаемся, і гэта натуральна. Гэта натуральна, у тым ліку з тымі, з кім мы не вельмі добра знаёмыя былі бы, і, можа, в Беларусі не абдымаліся б ввогуле. А тут ёсць вось гэтае адчуванне адзінства. Адчуванне некага агульнага лёсу, агульнай перспектывы і, я бы сказаў, патасна, зноў жа, некай агульнай рашучасці. І вось гэта вельмі цікавая, вельмі моцная рэч. Мы не плачем, калі сустракаемся. Мы смеемся, мы абдымаемся, мы робім сваё. Кожны там, дзе можа. Я думаю, што гэта правільна. У вас ёсць такія словы, в прынцыпе, зараз, якія вы можаце сказаць тым, хто застаўся там? Для мяне відавочна, што мы зараз усе трапілі ў сітуацыю, калі няма простых адказаў, калі няма хуткіх вырашэнняў, калі няма адназначнай некай гісторыі існавання. Вось тое, што зараз ёсць, вельмі проста пазначыць як чарговую перамогу крывавага рэжыму, ла-ла-ла, бла-бла-бла. А можна казаць пра сітуацыю новага выкліку. Можна казаць пра сітуацыю прынцыпова новага экзістэнцыйнага існавання беларускай нацыі. Ясна, што ў гэтай сітуацыі няма аднаго на ўсіх сцэнарая, аднаго на ўсіх героя, лідара. І я думаю, што гэта вельмі цікавая штука. Бо калі мы кажам пра выкладанне свабоды, гэта яшчэ і свабода, як на мяне, асабістага выбара. Асабістай рызыкі. Здольнасці ісці на незручныя крокі, нават калі суполка цябе не разумее і потым пачынае паляваць усе цябе лайном. Гэта гісторыі, калі хочаце, асабістай прыгоды, асабістага гераічнага эпасу. У кожнага свой. І вось калі мы разумеем, што акрамя нас ніхто за нас канкрэтны лёс вас, мяне, каго заўгодна не вырашыць, тады пачынаецца гісторыя асабістага дызайну, асабістага культурнага дызайну, экзістэнцыйнага дызайну. Калі мы сам вырашаем, каго любіць, з кім быць, што казаць, на якой мове прамаўляць, у якой краіне існаваць. І ў любым выпадку гэта моцнае рашэнне, бо гэта наш асабісты выбар. Бо наша Беларусь у гэтым разуменні гэта не ўсенародны сход пад агульным сцягам, а адзінства індывідуальных выбараў. Калі мы ўжо загаварылі пра любоў да радзімы, калі вы, у прынцыпе, рэальна і свядома адчулі сваю прыналежнасць канкрэтна да нацыі? Вельмі смешнае пытанне для мяне, і я чаму засмяяўся, бо я адразу згадаў, калі гэта было, слухайце, гэта быў, здаецца, 69-й год. 69-й год, я, здаецца, там ці то ў 5-м, ці ў 6-й класе. Іду ў краму, у музычную краму «Мелодія», якая ў той час мясцілася там, дзе зараз аптека, вось насупраць, каля пачтамту. Прыходжу да гэтай крамы і бачу на дзвярах паперчына. Прычым паперчына друкі напісаная, так вельмі так незграбна, прыляпаная на стеначку «Песняров нет». А гэта быў акурат першы дыск песняров, які выйшаў моцным вельмі накладам, які разляцеўся імгненна. Я яго цэнтравы хлопчык, бо я жыў там акурат побач на Свердлова, гэта быў 10 квартал таму, я яго набыў, можа, з другой ці з трэцяй спробы, бо гэта было нешта неверагоднае, гэта была бомба. Песняров няма. Не было чырвоных гітар, калі яны з'яўляліся, не было замежных, напрыклад, вугорскіх дыскаў, а тут няма песняров. Божачкі, хто гэта, што гэта, адкуль гэта ўсё? Нашыя. Прабіліся.
взяли, выйшлі ў топы. Гэта было тое, чаго мне не маглі даць ні школьныя урокі беларускай літаратуры, ні асабісты досвед, бо ў мяне не было беларускамоўнага асяроддзя. З намі ў класе вучыліся внук Аркадзя Кулешова і сын Ніла Гілевіча. Былі і мы сябравалі. І вось там вось гэта як бы беларуская культурнасць, яна ўвогуле, в прынцыпе, яна не кідалася в вочы, яна не была арганічна прысутная, яна не была заўважна. Бо гэта былі нармальныя расійскамоўныя хлопчыкі, і штосьці дзесьці там адбывалася ў сферы беларускай літаратуры па-за межамі нашага досведу. А песняры яны былі файнымі, яны былі фантастычнымі. І я тады яшчэ дакладна, так сур'ёзна, натуральна не размаўляў па-беларуску, але сам досвед Мулявіна, сібірака, які там прыехаў сюды, захапіўся музыкай, і захапіўся музыкай гэтай мовы, і зрабіў вось гэтыя бігбітавыя, цудоўныя, нацыянальныя вось такія артефакты, гэта было фантастычна. А другая хваля, яна прыйшла значна пазней. Гэта быў уже, напэўна, канец 90-х, калі я прыйшоў працаваць у фонде Сороса, і там працаваў Алесь Антипенко, з якім мы сябравалі, і нармальны такі беларускамоўны чэл, ўсё было вельмі файна, а потым падцягнуліся, потым з'явіўся Ігор Бабко, з'явіўся Шалкевіч, з'явіўся спадар Валентина Кудовіч. І я нечакана зразумеў, што вакол мяне лепшыя людзі беларускамоўныя. Па-першае, яны все мои сябры, а па-другое, яны неверагодна прыгожыя. І гэта быў другая была хваля, і самае цікавае, што я себе адчуваў час дзіўнавата, бо яны ўсе размаўлялі па-беларуску, а я яшчэ не. Вось так вольна, прыгожа, кайфова, як яны, я не мог. Я саромеўся, спрабаваў штосьці такое пачынаць, з імі размаўляць. Яны казалі спакойна. Антипенко сказаў, што я інтуітыўны беларус. Ён мяне так акрэсліў. І ў гэтым была абсалютная доля праўды, бо я прыходзіў да беларускасці не праз высокую літаратуру, не праз высокае мастацтва, не праз філасофскую думку і гэтак далей. Я вогуле не ведаю тады, хто такі Абдзіраловіч. Вось. А менавіта праз асабісты досвед. Але паміж 69-м, атрымліваецца, і 99-м вас гэтая тэма цалкам абмінула? То есть, там, стварэнне Мроі, там, Бонды, увесь гэты нацыянальны рух, майстроўня, БНФ... Ніякай майстроўні, нічога гэтага не было. Я выкладаў на філалагічным факультэце філасофію. У мяне быў студэнт, вельмі такі хітраваты, вельмі такі сур'ёзны, вельмі такі упарты. Зміцер Саўка. Быў у мяне студэнтам. І ён падышоў і кажа: слухайце, а вось калі, напрыклад, у некай суполцы мы вас попросім выкладаць па-беларуску. Магчыма, гэта была майстроўня, штосьці яшчэ, я не ведаю. Але вось ён з такой з павагай, і опять, зноў жа, я адказаў, ведаеце, я не дам рады. Я просто не дам рады, бо для гэтага патрэбна свабодна выкладаць свае думкі, для гэтага патрэбны актыўны слоўнік, для гэтага патрэбна асяроддзе, якога ў мяне тады не было. Калі вярнуцца ў тыя часы фармавання вашага як асобы, хто і што паўплывалі на вас у 70-е, напэўна, так? У школьныя і студэнцкія часы. Перадусім, для мяне была і застаецца базавай кніжкай над Catcher in Rye, над пропасцю варжы ў расійскай версіі Селінджера. Гэта была кніжка, якую я першыню знайшоў на палічцы ў маці ў бібліятэцы. І яна мяне абсалютна накаўціравала, як разбіла з ног. Бо, па-першае, слухайце, гэта была кніжка, яна была незвычайнага фармату. Яна была не нармальная, яна была доўгая, такая, вузкая. Па-другое, не было навокалцы прозвішча аўтара і назвы кніжкі. Са савецкімі часамі гэта быў невераятны авангард, гэта быў фантастычны нейкі выбар. Вось. Была рэпрадукцыя карціны Эндрю Уайта, славутага амерыканскага мастака. Стаіць хлопчык, глядзіць у прастору, і на ім нічога не напісана, уявіце сабе. То бок, чысты вобраз без падказак і прымусовага зместу. Вось. І сам тэкст быў фантастычна прыгожы. То бок, кніжка была абсалютна неправільнай за савецкімі часамі. І ў мяне, ў прынцыпе, ўсё далейшая мая любоў, і мае стасункі з культурай, і тое, што будавала мяне як асобу, яны ўсе былі неправільнымі. Вось. Бо гэта былі тэксцікі Пастернака і Мандельштама, якія за тымі часамі былі неверагодным дэфіцытным. Гэта быў блакітны такі том тэксту Альбера Камю, які я свой час узяў пачытаць у менавіта ў бібліятэцы Аркадзя Кулешова. Просто так атрымалася, што
мой сябра, ягоны ўнук і Кулішоў, яны жылі праз леснічную клетку, і можна было час ад часу туды зайсці паглядзець на кніжкі. Трэцяе, гэта, канешне, была гісторыя фантастычная, калі бацька збіраўся ў камандзіроўку ў Індію, па тых часах гэта было неверагодна прыгожа, і вырашыў тэрмінова вучыць ангельскую. Каб вучыць ангельскую, ён набыў такі велічэзны магнітафон каметы, ён быў такі вельмі цяжкі, такі неўздымны абсалютна. Вось. У выніку ангельскай мовы ён так і не вывучыў, але я пачаў туды запісваць бітлоў, там Крідэнсаў і гэтак далей, выкарыстаў як бы ў сваіх прыватных мэтах. І вось гэтая музыка, натуральна, гэта было неверагодна істотна. Замежнае кіно. Салярыс Таркоўскага, на які я памятаю, я выстаяў даўжэзную чаргу, каб набыць квіткі. Вось. А з сучаснікаў? З равеснікаў альбо старэйшых? Вось для мяне, я не ведаю, я бы назваў, напэўна, сходу там, таго ж Банкова, да, Алімпадыстава і Данько, напэўна. Тыя людзі, які на мяне паўплываюць. Вось у вашым жыцці хто? Вельмі істотным быў Артемій Троіцкі. Вельмі істотным. Бо я памятаю яго найпершыя артыкулы, якія ён друкаваў яшчэ ў часопісе «Равеснік», быў такі вельмі папулярны савецкімі часамі часопіс пра жыццё замежнай моладзі. Я зразумеў, што можна пісаць па-расейску, не па-савецку. І гэта быў такі кшталт такой дысідэнцыі. Вось, хто яшчэ? Ну, мы даўно сябравалі, зараз крыху менш, проста па аб'ектыўных нагодах, з Алесем Камоцкім, напрыклад. Ён вучыўся на 2 курсы малодшым за мяне. Актыўныя сучаснікі, яны, хутчэй за ўсё, былі маімі добрымі знаёмымі і сябрамі. Бо трэба разумець, што ў тыя часы прастора беларускасці, альтэрнатыўнай, ты можаш, беларускасці, яна была не такой відавочнай. Я даволі позна расслухаў, напрыклад, народны альбом. Дзесьці ўжо на пачатку нулявых, так? Гэтыя рэчы да мяне дайшлі са спазненнем, бо яны са спазненнем зрабіліся фактам майго існавання. Яны зрабіліся істотнымі для мяне крыху пазней, калі я трапіў у гэтую суполку. Я пачаў для сябе гэта ўсё адчыняць. Ну, натуральна, Антіпенка, натуральна, Акудовіч. З Міхалам Алімпадыставым мы значна пазней ўжо сышліся. Вось. А Вольскага я ведаў, бо яны былі разам з Касяй Камоцкай. А Кася Камоцкая была першай жонкай Алеся Камоцкага, і так вось мы з ім сустракаліся. Гэта не было істотным. Гэта было прысутным, але не было істотным. А якую ролю ў фармаванні вашым сыгралі бацькі? Вельмі цікавае пытанне, бо у мяне бацька, ён быў доктарам фізмат-навук, прафесарам, вось, чым вельмі ганарыўся, і меў магчымасць савецкімі часамі набываць квіткі, напрыклад, на вакзале Дзевіцытнай, проста прыходзіў і казаў: «Я прафесар Шбанкоў». І гэта спрацоўвала. Вось. А да таго ён быў, як я зараз разумею, такім хатнім дысідэнтам. Ён слухаў уначы «Голас Амерыкі» і гэтак далей, пры тым, што, як і ўсе ў тыя часы, быў чальцом партыі, выязджаў там за мяжу, і гэтак асцярожненька, і гэтак далей, і гэтак далей. Ён пісаў вершы, які нікому не паказваў, бо вершыкі былі так сабе, так калі шчырыя, да? Ён быў вельмі такім тонкім, далікатным чалавекам. Ніколі нас не ціснуў, але заўсёды, з сястрой, але заўсёды натхняў і паштурхоўваў. І ён ось у плане асабістага некага, магчыма, прыкладу, гэта было істотным. А маці ў нас была агентам культуры. Вось. Яна ўвесь час прыцягвала, зноў жа, а гэта было культурнае дысідэнцтва, бо яна прыцягвала нейкія замежныя кружэлкі. Там. Кніжкі ті самі, пра якія я казаў, той самы Селінджер, потым, не ведаю, Річард Олдінгтон, там, напрыклад, там Джон Абдайк, той самы Камю, у значнай ступені прыходзілі праз яе. А кім яна працавала? А яна працавала ў інстытуце філасофіі. Яны з бацькам, дарэчы, першасная адукацыя была фізічная. Яны з бацькам проста пазнаёміліся, калі разам рабілі насценную газету фізічнага факультэту. Там такая была гісторыя. У фізічнай адукацыі, але яна працавала, потым абараніла дысертацыю па філасофіі, працавала спачатку ў інстытуце філасофіі, потым у Беларускім дзяржаўным універсітэце і гэтак далей. І вось яна была страшэннай меламанай. Тата вельмі любіў спяваць савецкія песні, але слуху яго не было, таму гэта ўсё-такі атрымлівалася не зусім як у Уцёсава, так? Вось. А маці яна была такой як бы калекцыянеркай. Праз яе я навучыўся любіць Дюрера, напрыклад. Праз яе я зразумеў постімпрэсіяністаў. І гэтая ўся прастора, яна была аб'ектыўна абсалютна не савецкай.
І так атрымалася, што гэта як бы практыкі адхіленняў, вось, і бацькоўскія гэтыя варожыя радыёхвалі і матчына шматслойнасць, полікультурнасць, яны ўрэшце рэшт паўплывалі вось на гэтыя ўсе рэчы. Ну, акрамя таго, напрыканцы школкі мы з сябрукамі спрабавалі як бы сабраць гурт. Вось, я там пачаў пісаць першыя вершыкі пад песенькі нашы. Вось, дарэчы, вось. А внук Аркадзій Кулішоў у нас там граў на гітарцы. Вось, таксама была такая суполка, была такое трыо. А грошыкаў... А вы на чым? Просто тэкставік? Ну, я пісаў тэксты і крыху спрабаваў там стучаць. Бубнач? Ну, так. Вось, была назва? такая... Без назвы. Так і не вырашылі, але напісалі там десятка-два песенек было. Вось. Грошай у нас натуральна было. І, цитату з песні дасцё? Говорят, что время быть зиме, только нет снега во дворе. В феврале погода сентября, холода, наверное, ушли в меня. Ну, вось такая была штучка. Вось. І пачалася ўжо гэта гісторыя, зусім іншая, бо гэты досвед быў фантастычна цікавым тым, што мы пачалі вырабляць культуру самі. Вось гэты недахоп культуры, культурніцкі голад, вось гэтая прага іншага, стылёвага, кайфовага, таго самага як бы песняроўскага 2.0 як бы вымярэння, яно прыйшло да разумення вось гэтай самадзейнасці, да самаробнасці, да каштоўнасці самаробнай культуры, я бы так сказаў. Вось. Ну, так. А разглядаўся варыянт пайсці па шляху бацькі ў фізіку? Ён вельмі хацеў. Ён хацеў. Ён да гэтага вельмі далікатна да мяне паштурхоўваў. Ён там выпісваў сялякія часопісы, быў такі часопіс «Квант», потом там штосьці яшчэ, там Але вы пайшлі «Хімія і жизнь». Па шляху маці. Я бы так не сказаў. Бо гэта не быў шлях маці. Маці ўсё ж таки збольшага яна была акадэмічным выкладчыкам і даследчыкам. А я атрымаў гэтую філасофскую адукацыю, але я прайшоў праз яе, наскрозь яе. Я не кажу далей за яе, але гэта была прыступачка. А далей пачыналася неба, так? Ну, тое самае новае неба, іншае неба, так? Вось. Пачалася іншая гісторыя. Вось. А фізіка як бы не разглядалася? Не, абсалютна. Сестра скончыла фізфак, але гэта таксама ні да чаго добрага не правяло, бо яна ў выніку не працавала па прафесіі. А як склаўся лёс сястры? Калі шчыра, я зараз не надта і ведаю. Мы не так актыўна кантактуем. Я ведаю, што ў пляменнік з'ехаў у Штаты мой. Вось. Можа, гады 3 таму. А з ёй мы, можа, год не кантактавалі. Ну, яе сваё асобнае жыццё. Вось. І я гэта паважаю. А ў прынцыпе, студэнт-мысляр, атрымліваецца, часоў перабудовы, так? Які ён быў, які вобраз? Это была цікавая вельмі такая гісторыя, бо мы існавалі ў сітуацыі фантастычнага недахопу культурніцкай інфармацыі. У прынцыпе, інфармацыйны голад гэта было наше нармальнае становішча. Адзін з калегаў на курс раней праславіўся ў вузкіх колах тым, што скраў з ленінскай бібліятэкі кніжку Мішэля Фуко, славутага на той час, ну, дарэчы, зараз мысляра французскага «Словы і рэчы». Кніжка была з грыфам для служебного пользования. Это значило, что наклад был, не ведаю, 300 асобнікаў на весь великий и могучий Советский Союз. Достать ее было практически немагчыма. Але ён полежаў, што яму жыццёва неабходна. Он ее просто выкинул праз окно, а там стояли хлопцы, яны знизу подхапили и збеглі. Вось такая была гісторыя. У чым тут быў сэнс? Не ў прыгодзе, хотя гэта, безумоўна, была прыгода. У празе вось гэтай іншасці. Мы наіўна верылі, што трэба шукаць правільныя кніжкі, і жыццё наладзіцца. Што калі ў нас будзе апошні дыск Полу Маккартні, жыццё будзе прыгожым, светлым. Я, дарэчы, напэўна, і дагэтуль у гэта веру, так? Што калі мы самі пачынаем пісаць музыку, рабіць нейкія вершы, ладзіць нейкія каля падпольныя семінары, напрыклад, разбіраючы Дастаеўскага там цікаўку, па тых часах гэта было амаль крымінальнымі як бы справай, так? Мы будуем сябе, мы адчыняем окны ў лепшы свет. Прытым абсалютна было зразумелым, што гэта надоўга. Ніхто не верыў, што саюз ляснецца. Было зразумелым, дарэчы, у гэтым ёсць пэўная паралелі сённяшняй сітуацыі, што нязручная дзяржава будзе замінаць жыць і далей. І быў адзіны выхад, адзінае выйсце, гэта адбудова паралельнага існавання. Вось мы адбудоўвалі паралельнае існаванне. Фактычна, лепшае, што з намі адбылося не дзякуючы сістэме, а насуперак ёй. Вы прайшлі праз службу ў войску.
наколькі, у прынцыпе, гэта было лёгка і проста для відавочна чалавека вальнадумнага і пацыфіста, так? Ну, у войску я навучыўся двум карысным у жыцці рэчам. Навучыўся паліць і навучыўся лаяцца матам. Бо без гэтага было нікуды. Гэта быў досвед сур'ёзны, гэта быў такі вельмі моцны выхад з зоны камфорту. Вось. Пытанне адкасіць не разглядалася, дарэчы, як і ў Міхала Непадыства, я потым даведаўся, там, што была падобная гісторыя. Але гэта было цяжкавата, У першых паўгады, а я служыў у Прыбалтыцы, спачатку у Латвіі, потым у Савецку, у Калінінградскай вобласці, гэта был Цельзіт, да мяне прыглядаліся. Асабліва першыя паловы гады, калі былі вучэбкі пад Рэгай, бацькі прыязджаюць, іх выклікае камандзёр часткі, з ім зампаліт, і кажуць, ведаеце, у вас вельмі дзіўны хлопец. Мне кажуць, а што такое? Ён уходзіць у бібліятэку. То бок, вось такія рэчы яны разглядаліся як нешта вельмі цікавае і падазронае. Далей было яшчэ цікавей, бо ў нас там адзін хлопчык забіў сябе, павесіўся. Я думаю, што там было, магчыма, нейкія псіхічнае адхіленне, незразумела было да канца. А потым зампаліт да мяне выклікае і пачынае пытацца. Ну вось ты кніжкі чытаеш? Я кажу, чытаю. Ну вось у бібліятэку ходзіш? Я кажу, хожу. А што, сябе забіць не думаў? Я кажу, ведаеце, няма такіх планаў пакуль. Але вось такая логіка была, так? То бок, в пэўным сэнсе, белай вароны я, безумоўна, там быў. Але па выніку я не шкадую, бо гэта быў досвед цікавы. Бо гэта тое, што дапамагае існаваць, калі ты гатовы не прагнуцца пад абставіны. І ўрэшце раз так і адбылося. Я апынуўся самотным, як Дзіма Вацюшкевіч час кпіў, прафесарскі сынок, так? А ў мяне сапраўды і маці, і бацька, яны прафесары былі. Вось, трапіў у сітуацыю такого, крызіснага існавання, і нармальна прайшоў, нічога. А калі, у прынцыпе, у вашым жыцці пачалося кіно? Кіно пачалося з маленства, бо маці выпісывала польскія часопісы кіношныя, экран і фільм. І я яшчэ нават ніколі не бачыў на экране Алена Дэлона, ці там Жана Поля Бельмондо, ці Збігнева Цыбульскага, збышка таго самага славутага секс-ідала польскага кіно, але дакладна ведаў, як яны выглядаюць. І яшчэ да кіно, да самога кіно, у мяне было захапленне кінавобразамі, вось гэтымі ідоламі, героямі, усім тым, што вабіць нармальнага, сярэднестатыстычнага, і, дарэчы, вабіла і савецкага сярэднестатыстычнага хлопчыка альбо дзяўчынку. А з якого канкрэтна фільма пачалось ваш такі дарослы інтарэс кіно? У дзяцінстве мяне маці ўзяла на великолепную семерку. Гэта Magnificent Seven, вестерн Джона Стэджэса. І адтуль гэта ўсё пачалося. Потым, дарэчы, шукаў я гэты фільм і не мог паглядзець. Гэта было яшчэ до відэачасоў. А атрымалася далей, што трапіў я ў войска, прыехала да мяне маці. Поехали мы у поселок глядзець кіно, а там акурат гэтая великолепная семерка. Мы так узрадаваліся, пайшлі на гэтае кіно, а я там взяў і паснуў. Бо ў войску было ў першыя месяцы вельмі цяжка. І не ўбачыў той прыгажосці. Але смак вось кіношнасці, ён пачаўся менавіта тады. А потым кінаклуб сам, менавіта наша прыгода напрыканцы 90-х, пачалася, калі нам французская амбасада прапанавала паказаць рэтраспектыву Жана-Люка Гадара. Мы прыцягнули гэтай 20 стужак, потым прыцягнули Фасбіндера, Шаброля і гэтак далей. І так закруцілася, як мыслілася, між іншым, мы ў Палацы прафсаюзаў прапусцілі праз сябе 2 ці то 3 пакаленні беларускіх інтэлектуалаў. Дагэтуль узгадваюць, што так было. І з філфака, дарэчы, беларускія дзяўчаты прыцягвалі сваіх хлапцоў туды на тэст-прагляды. Вось яны прыйшлі на нашу праграму. Заснуць ці не? Хлопчык не пасне, захапіцца, можа быць з ім далей штосьці. Вось такая гісторыя. А дзе той момант, калі вось проста інтарэс, дзіцячы інтарэс, юнацкі, перарос у прафесійны? Цяжка сказаць, бо спачатку было захапленне кіно, потым з'явілася напрыканцы вуза здольнасць пра гэта і жаданне пра гэта ўсё пісаць. Я пачаў друкаваць нейкія тэксцікі, між іншым, тады ў знамі юнацтва і гэтак далей. А потым атрымалася так, што мы пачалі паказваць гэта кіно з таго самага Гадару, трэба было рабіць промо-тэксты. І атрымалася, што толькі я магу гэта зрабіць. І пачаў пісаць пра кіно, і
Я, дарэчы, дагэтуль не стаўлюся да яго прафесійна. Гэта як першае каханне. Я ніколі не знікае гэты смак кіношнасці. Я лічу, што абыякава ставіцца да таго, пра што пішаш, немагчыма. Усё адно ты да гэтага эмацыйна неяк далучаешся. З плюсам ці з мінусам усё адно. Вось. Ну, але ж здольнасць пра гэта пісаць так, каб твая логіка думак спалучалася з прыгажосцю выказвання, гэта таксама кіношнасць. То бок я вырабляю зараз кіно на словах. Я стараюся пісаць кіношныя тэксты. Папраўце мне пра кінаклуб, ён праіснаваў фактычна 30 год. З 92-го і ось до 10-го. Ну, крыху менш. Ну, так, але так яно адбылося з нейкімі паузамі, са зменай лакацыі, бо спачатку мы былі ў прафсаюзах, потым у палацы ветэранаў, потым у кіно «Перамога», дзе, напэўна, апошняя генерацыя яшчэ зачапіла нашу прыгажосць экранную. Дзесьці так. Якое месца он, в прынцыпе, ў жыцці займае? Гэта самы важны праект вашага жыцця ці не? Гэта самы кайфовы праект майго жыцця, я бы сказаў так. Бо калі тут тлумы ламеліся да нас на брытанскую праграму, калі вышыбалі шкляныя дзверы ў палацы прафсаюзаў, каб трапіць на нашы халяўныя прагляды, калі перакладчык перакладаў славутую антыутопію «Бразілія» Тэры Гілема, і пры гэтым, калі там з'яўляўся дыктатар, пачынаў казаць са шклоўскім акцэнтам, і вся заля рагатала. Гэта была прыгажосць неверагодная. Мы прыходзілі потым пасля прагляду, і перакладчык казаў: «О, Макс, гэта круто, гэта як Rolling Stones». Я кажу: «Так, толькі яны могуць заплаціць за шыбы, а вось мы не». Гэта была авантура, гэта была прыгажосць. Да нас прыходзілі габісты таксама, да мяне. Вось, шукалі, праўда, не знайшлі тады. Вось. І потым я так і не даведаўся, чаго яны хацелі ад гэтага кінапрагляду. Але ж справа не ў гэтым, справа ў тым, што мы адчувалі сябе важнымі, мы адчувалі сябе істотнымі. Мяне пачалі пазнаваць на вуліцах менавіта тады. Гэта была слава, так. Можаце вось так уявіць, проста агарнуць гэта, колькі фільмаў вы адкрылі для беларускага гледача з дапамогай праекту «Кінаклуб»? Мы рабілі ў сярэднім, можа, праграм 10-100 год, штогод. Дзесьці ў кожнай праграме было 5-6 фільмаў. Но лічыце 60 фільмаў у год. Я не лічыў паўторы, бо, напрыклад, Гадара Фасбіндера мы паказвалі 2 ці 3 гады. Ну вось, 60 на 10. Ну плюс яшчэ штосьці там яшчэ дадавалася. Чаму скончыўся кінаклуб і ці было шкада? Кінаклуб скончыўся, бо пачалася эпоха інтэрнэту. Бо з'явіліся дасяжнымі ўсе гэтыя торренты і гэтак далей. Пэўны момант, на пачатку 90-х, мы былі фактычна адзіным каналам атрымання экраннай інфармацыі. А потым атрымалася, што шмат хто здолеў далучыцца да гэтага самастойна. Гэта першае. Другое, адчыніліся межы, людзі зрабіліся выязнымі. Культурныя ўплывы ператварыліся ў прыватныя прыгоды кожнага. То бок патрэба ў такім масавым паказах, некай прамоўцы, пэўнага стылю, пэўнага светапогляду, стылістыкі, манеры прамаўлення аўтарскай і гэтак далей, яны зрабіліся менш істотнымі. Мы зрабіліся менш істотнымі, бо прастора культуры ў той час зрабілася неаўтарытарнай, бо мы ўсё ж такі працавалі як аўтарытарная структура. Мы прыцягвалі, казалі: «Вось, гэта трэба паглядзець, гэта маст». Як у дрэннай школцы савецкага кшталту, так? Мы займаліся прымусовай адукацыяй. А потым людзі пачалі самі для сябе шукаць, што і як. У гэтым быў плюс, яны зрабіліся незалежнымі. У гэтым быў мінус, яны зрабіліся незалежнымі ад экспертаў, бо мы былі экспертамі, мы каштавалі гэта ўсё, маглі патлумачыць, чаму гэта кайфова, маглі адрозніць істотнае ад неістотнага. А далей яны пачалі працаваць самі. Ну і не ўсе далі сабе раду, бо заўсёды перамагае у плане колькасці, перамагае пасрэднае, перамагае зразумелае. Складанае трэба тлумачыць. Для складанага патрэбна адмысловая прамоўцыя. Гэтага не было тады, гэтага няма і зараз. Ці можна сказаць, што са сканчэннем кінаклуба скончылася ваша гісторыя як кінакрытыка? Бо найперш вас прадстаўлялі, на маёй памяці, перад Максім Жбанков, абавязковае слова кінакрытык. Не зусім так, бо ў пэўны час я працаваў для газеты «Салідарнасць» як кінааглядальнік, і гэта яшчэ была гісторыя там на 3-4 гады, ужо пасля кінаклуба фактычна. Але так, але гэта не пытанне кінаклубнасці, скажем так, гэта пытанне майго, можа, асабістага сталення. Бо з бегам часу для мяне кіно зрабілася ўсё менш істотным. Я не перастаў
глядзець кіно, я не кіну яго як бы асэнсоўваць і пэўным чынам разумець, але мне зараз уже не надо цікава пра гэта пісаць. Бо я выйшаў у сеціва, бо зараз я YouTube-блогер, даруйце за маю французскую. Подписывайтесь на канал. Ну, і ставьте лайки, як кажа Мікіта Моніч, так? Вось, мне цікавее зараз іншыя гульні. Гэтую гульню, я лічу, мы уже адгулялі, мы зрабілі ўсё магчымае ў гэтым фармаце. Трэба шукаць іншыя. І гэта, дарэчы, таксама, як на мяне адмысловая рыса творчага стаўлення да жыцця. Выхадзіць у іншыя вымярэнні. Разумець, калі гульня скончылася, і шукаць новыя правілы. А ў цэлым, у глобальным сэнсе, ну вы прайшлі гэты этап, але хтосьці, магчыма, да яго толькі падыходзіць. Ці цяперашняму грамадству патрэбна арт-крытыка? Я лічу, што яна неабходна. Таксама, як грамадству, ў прынцыпе, неабходна крытычнае мысленне. Бо арт-крытыка – гэта не прома-акцыі. Арт-крытыка – гэта не зласлівае цікаванне нешчасных аўтараў. Арт-крытыка – гэта, як кажа Альгерд Бахарэвіч, разлікі па гамбургскаму рахунку. Арт-крытыка здольная накіроўваць інтарэс аўдыторыі на пэўныя тэксты, на пэўных аўтараў. З арт-крытыкай варта не пагаджацца, можна не пагаджацца. Але яна мае сэнс, як мае сэнс якое заўгодна незалежнае меркаванне і свабоднае мысленне. Што рабіць з арт-крытыкай? Хай вырашаюць людзі. Але хай яна будзе, бо без яе мы ператварымся ў рэкламны дадатак да чарговага блокбастера альбо папсовага канцэрту. Пра зусім прыватнае, ці гатовы вы размаўляць? Давайте паспрабуем. Ведаю, што у вас ёсць сын, якога таксама завуць Максім, таксама Жбанков, відавочна. А які ў вас з ім адносіны? На сённяшні дзень фактычна ніякіх. Доўга? Ну так. Калі палічыць, гадоў 15 дакладна. Што вы пра яго ведаеце? Я ведаю, што ён скоучым лінгвістычны, ведаю, што прафесійна працаваў выкладчыкам і перакладчыкам там, ведаю, што займаўся дэбатнымі праграмамі прафесійна. Вось. Ведаю, што ён меламан, але крыху іншага кшталту, што ён грае на гітары. Вось. Што спявае там кіпелаўскія песенькі, там нейкія дзіўныя, як я чуў. Вось. Напэўна, ўсё. Якое ў яго стаўленне да вас, якое у вас да яго? Якое стаўленне ў яго да мяне, трэба лепш у яго запытацца, бо я не магу пра гэта адказваць. Я думаю, што на сёння мы, на жаль, існуем у паралельных сусветах, і гэтыя паралелі, яны на тое паралелі, каб не перасакацца. Магчыма, проста няма вострай узаемнай патрэбы адзін в адным. Магчыма, вы хочаце яму нешта сказаць, перадаць праз нашу праграму, каб ён пачуў, то гэта можна сказаць на ту камеру. Я не веру ў гэтыя месаджы, я не веру ў гэтыя пасты, я лічу, што ёсць рэчы, якія мусяць адбыцца тады, калі яны адбудуцца. Але, што сказаць? Я ніколі не зачыняў дзверы. Я заўсёды і быў гатовы, і гатовы камунікаваць, сустракацца. Магчыма, у чымсьці быць супольнікамі некімі. Вось. Але пакуль я не бачу, як і што гэта можа быць. Гэта першае. А па-другое, я зноў жа паважаю ягоны выбар, паважаю ягонае права існаваць так, як ён лічыць мэтазгодна. Магчыма, яму, не магу казаць, но ўжо ўпэўнены, без мяне прасцей. Магчыма, яму больш камфортна існаваць так, як гэта адбываецца. Гэта таксама магчыма. Бо я не схільны ў прынцыпе, і ў гэтым выпадку таксама перабольшваць сваю старэйшую значнасць. Я ёсць тое, што я ёсць. Я важу столькі, сколькі я важу. Усё астатняе – гэта спалучэнні, сітуацыі і магчымасці.
якія могуць заставацца няздзейсненымі. Я правильно разумею, што разыходжанне ваше адбылося уласна пасля вашага сыходу з сям'і, так? Фактычна так і не атрымалася, бо хлопчык застаўся з маці. Ясная справа, што пэўна спрацавалі нейкія натуральныя абсалютна эмацыйная залежнасць і даверлівасць у стаўленні да таго з бацькоў, хто застаўся побач. Дзеткам увогуле ў такіх сітуацыях, як я разумею, надзвычай цяжка. Колькі яму было тады? Гадоў 12-13 дзесьці, так. Это цяжка было. Для мяне так. Для мяне так, канешне, і зараз застаецца няпростым. Але, слухайце, гэта ўжо дарослы чалавек, яму ўжо за 30 гадоў. Сур'ёзнае сваё жыццё. Вы цяпер можаце назваць сябе шчаслівым чалавекам у прыватным жыцці? Да, безумоўна. Безумоўна, так. З чаго гэтае шчасце складаецца? Гэта што? З узаемнага паразумення. З эмацыйнай некай сінхроннасці. З даверу і адкрытасці, са шчырасці. З узаемадапамогі, са здольнасці быць побач, нават калі гэта цяжка. Гэтая сітуацыя, гэта ў суме, гэта ўсіх рэчаў, я, можа, і не згадаў шмат чаго. Яна стварае адчуванне, не хачу сказаць камфортнасці, бо гэта не камфортна, гэта ўсё ж такі выпрабаванне, ў прынцыпе, жыццё выпрабаванне, і нават шчасце таксама выпрабаванне, так? Адчуванне, ведаеце, як у Шагала, супольны палёт. Калі разумееш, што калі вы побач, вы будете лететь, а паасобку разаб'ецеся. І у вас ёсць дакладная перакананасць, што людзі, якія вакол вас застаюцца у блізкай сувязі, яны шчаслівы? Я спадзяюся, што я не раблю людзей нешчаснымі. Зараз. Раней, магчыма, было інакш. Магчыма. Бо сённяшні я спадзяюся, гэта не таксічная і не траўматычная асоба. Хаця, магчыма, Віктор Мартинович бы са мной не пагадзіўся. Шмат хто не пагадзіўся, я думаю, так. Пенсія. Вас гэтае слово калі-небудзь пужала? Мяне, як ветерану труда, не можа напалохаць абсалютна нішто. Калі б я рыхтаваўся да гэтага, я бы вам паказаў сваё пенсіянерскае пасведчанне. Гэта аб'ектыўны стан рэчаў. Калісьці надыходзіць зіма. Калісьці ты робішся сівым. Калісьці ты атрымаеш пенсію, нічога гэтым ганебнага няма, калі ты ведаеш, што ты яе зарабіў. Хаця яна, натуральна, магла бы быць і больш важкай. Колькі у вас пенсія? 10 рублёў 400. 10, так. 450 Даша подказывает. Смешноватенько. Для ветэрана, я лічу, што нават можа і ганебна. Але я ніколі не імкнуўся жыць на пенсію, больш за тое, я разумею. Мае бацькі не жылі на пенсію, слухайце. Яна прафесар, ён прафесар, яны не жылі на пенсію, ім хапала пенсія там не ведаю, на тыдзень пасля таго, як яны атрымалі. А потым я зноў маці тэлефанавала і кажа: слухай, у мяне цукар скончыўся. Я кажу: добра, зайду, набуду. У нашай сітуацыі на гэта разліку няма. Тым больш няма разліку на тое, што вось ты атрымаў пенсію і можаш ужо нічога не рабіць. Бо для мяне штосьці рабіць гэта не абавязак, а прыгода. Гэта кайф. Гэта тое, што... Бо я заўсёды імкнуўся, як я кажу, рабіць тое, ад чаго мяне торкае. Таму што, окей, пенсія, што я спыніўся балбатаць? Не спыніўся. Што я спыніўся рабіць нязручныя тэксты? Не спыніўся. Што я не буду плявузгаць у сваім ютюбе? Да буду. Абароты не збавіліся ў сувязі з гэтым? Абароты могуць збавіцца толькі, калі ў цябе не будзе моцы іх ўжо трываць гэты тэмп. Пакуль, не ведаю, пакуль, дзякуй Богу, хапае. Але я, натуральна, адчуваю абмежаванасць сваіх магчымасцей. Ясна, што час не спрыяе падвышэнню моцы. Чыста фізічна. Хутчэй стамляешся,
губляеш штосьці з памяці вылятае, вось. Не так, можа, жвавенька там скачаш там перад мікрафонам. Гэта ўсё аб'ектыўныя рэчы. Да гэтага трэба ставіцца спакойна. Зноў жа. Ну што, надышла зіма, окей, будзем зімаваць. А адкуль вы бярэце сілы? Просто вось іх аб'ектыўна можа ўжо не хапаць, так? Адкуль яны бяруцца ў вас, што вас натхняе, што падсцілкоўвае? Ну, першае, гэта натуральнае блізкае асяроддзе, канешне. Канешне, гэта блізкі. Перадусім. Перадусім жонка, канешне. Сябры, безумоўна. Бо яны ў той самай сітуацыі, як я, мы збольшага, як бы, равеснікі у нас, як бы, праходзім гэтай змены часу фактычна сінхронна. Студэнты, з якімі я працую. Бо я, як нармальны энергетычны вампір, заўсёды, ведаеце, калі атрымліваецца занятак выкладчыцкі, ты заўсёды не проста аддаеш энергетыку, без якой няма нармальнага выкладання, ты яшчэ атрымліваеш фідбэк. Як артыст. Абсолютно, як артыст, як рокер. Я кажу, я свой час, калі мы кінаклуб рабілі, я выходзіў на гэтую сцэну ў палацы прафсаюзаў, там сидела 750 асобаў. Я разумеў, што яны сюды прыйшлі для мяне, што я іх сюды прыцягнуў. Гэта было як Мік Джаггер. Я выходзіў, і вось туды кідаеш слова, і вяртаецца эмоцыя. І потым ты ходзіш такі ашалелы абсалютна, бо ты ўжо атрымаў вось гэты фідбэк. Вот дзеля гэтага ўсё робіцца. Іншая справа, што ён можа быць хуткім, як калі ты працуеш наўпрост з аўдыторыяй, а можа быць запаволеным. Калі я раблю тэкст, я не ведаю, што я атрымаю ўздагон. Калі я раблю YouTube, я не ведаю, што там прыляціць. Але ўсё адно ёсць надзея на гэты пазітыўны водгук. Ёсць надзея на тое, што твоё слово будзе пачута, і ты атрымаеш адказ. І, магчыма, такі, каб табе потым за яго не было як бы сорамна ці балюча. Ну, бо тут заўсёды разлік нават не на гэты фідбэк, а на тое, што трэба зрабіць па максімуму. Трэба выкласціся вось як можаш. Трэба быць шчырым перад самім сабой і не халявіць. І калі гэта ёсць, ўсё будзе нармальна. Ўсё будзе нармальна. І таму, калі вы пытаецеся, што дае эмоцыі, у тым ліку яшчэ і новыя чэлленджы, новыя выклікі. Вось калі мяне запрасілі рабіць YouTube-канал, я страшэнна пакутаў, бо я не ведаў, што і як. Я быў абсалютна не пэўны, што гэта атрымаецца, пры тым, што я на манежы з 83-го года ў якасці публічнай, як бы гаворачай звярушкі, да, мог бы ўжо наблатыкацца, правда? А тут іншае вымярэнне, гэта выклік. Калі вось мы з вами размаўляем, таксама чэлендж, таксама выклік, правда? Вось. І гэта цікава, і на гэтыя рэчы варта адказваць. І вось гэтыя новыя выпрабаванні, новыя выклікі, новыя іспыты, яны робяць мацнейшымі, таму што некія рэзервныя рэсурсы абуджаюцца. Табе робіцца зноў цікава жыць. А пакуль табе цікава жыць, не хочацца спыняцца. А пакуль табе не хочацца спыняцца, будзе энергетыка. Вось вы сказалі, што вы на манежы з 83-го года, недзе з пачатку нулявых уже на манежы правялі інтэрнэт, але вы пры тым, што сам медійная персона і працуеце ў гэтай медійнай прасторы, вы прынцыпова трымаліся вось гэтай пазіцыі непрысутнасці ў сацыяльных сетках. Что змянілася? Потому что недавно я подписался на сторонку Жбанкова. Мой приятель Вадим Прокопьев в таких выпадках казаў, я лампавы чалавек. Да? Сапраўды, вось, пэўны час я існаваў у гэтай сітуацыі як бы па-за сацыяльнымі сеткамі, бо мяне заўсёды засмучвала. Ведаеце, у свой час у Анны Ахматовой был вершик, что такого кшталту. Я научила женщин говорить, ну как их замолчать теперь заставить? То же самое и тут. Соцсети я дала магчымасці балбатаць усім запар. Я хочу, как бы замкнулись. Я думаю, навошта мне гэты весь лямант? Пачакайце, зрабіце паузу. Вы ўпэўнены, што вам варта гэта агучваць? Вось гэта мяне бантажыла, і гэты ўзровень інфармацыйных шумоў, які ўвесь час як на мяне прысутнічае ў гэтых соцсетках, ён мне замінаў. Вот гэта не абавязкова. Мне хапала контактаў і так. Мне хапала вербалкі і так. Мне хапала магчымасці агучваць маю пазіцыю і так. Навошта вось гэтыя ўсе штучкі для мяне? Яны былі неістотнымі. Яны не працавалі. Што змянілася? Чыстая прагматыка. Чыстая прагматыка. Мне з'явіўся YouTube-канал, яго трэба прасоўваць. Мне сказалі, хлопцы, трэба. Я сказаў, окей. Не скажу, што я ў захапленні ад гэтага. Але калі будзе працаваць, чаму не? З вашым праектам гэтым на Ютубе «Шокінг Культ», якія вы высновы зрабілі
вот гэтай працы на YouTube, таксама новага для вас, як бы віража. І скажыце, хто вас уразіў? Тому што у вас былі госці, пакуль не шмат праграм, але, магчыма, у вас было нейкае адкрыццё. Мне просто падаецца, што гэта працяг той самай гісторыі. Бо спачатку былі мае як бы такія дзёрзкія тэксты напрыканцы 90-х кіношныя. Потым быў досвед кінаклуба, дзе я пачаў працаваць у фармаце такого сцэнічнага стендапу, калі прадстаўляў гэтыя ўсе стужкі. Так? Потым быў праект, моя выкладчыцкая праца. Потым быў праект мой «Біт-кафэ», для мяне вельмі істотны. Быў шыкоўны досвед, як на мяне вельмі карысны, вельмі удзячны Дмітру Войцюшкевічу за тое, што гэта адбылося. Гэта матча-клуб на радыёрацыя. YouTube – гэта таксама працяг, гэта, умоўна кажучы, гэта біт-клуб у фармаце сеткавага вяшчання. Я бы сказаў так, што гэта новы ўзровень маёй монтажнай працы. Гэта цікава, і галоўнае было злавіць рытм. Трапіць у інтанацыю. Не баяцца быць сабой, але рабіць гэта на хвалі іншай, як бы, інфармацыйнай некай плыні. Вось гэта было цікава. Добрый день. Здесь пробуют реальность на вкус. Здесь ищут точные маркеры для странного времени. Сегодняшняя тема «Конец слов». Я Максим Жбанков, и это «Шокінг-культ». Што да госцікаў, ведаеце, я, напэўна, вас расчарую. Ведаеце, большасць маіх запрошаных – гэта мои добрыя знаёмыя. Я, в прынцыпе, напэўна, іх ужо здзівіць не магу, і яны мяне здзівіць не надта здольныя. Гэта былі дадатковыя эксперты, гэта была некая дадатковая фарба ў маіх выказваннях. Але было выключэнне. Было для мяне вельмі цікавае, бліскучае выключэнне – гэта Ігор Банцер. Чалавек, з якім мы раней не сустракаліся, чалавек, якога я аб'ектыўна ніколі, напэўна, якім бы я ніколі не захапіўся, гледзячы на ягоныя ролікі ці на тое, што ён робіць, бо гэта не зусім блізкая мне эстэтыка. Але ён мяне, безумоўна, уразіў як асоба. Маштаб асобы – гэта было нешта неверагоднае. Наколькі трапна ён прамаўляў, наколькі чётка і афарыстычна ён агучваў свае думкі, наколькі ён быў атракцыйным і да гэтага вельмі рацыянальным, невыпадковым ва ўсіх прамовах. Гэта вось той вельмі рэдкі выпадак, калі умоўная публічная поза, образ, так, і асабістая пазіцыя чалавека, жыццёвая пазіцыя, жыццёвы выбар супадаюць вось так вось на 200%. Таму як бы кожны робіць свой выбор, і я думаю, што мне тут няма чаго даказваць камусьці. Асноўны чалавек адзіны, которому я гэта даказваю ўсё жыццё, я сам. У меня есть проблемы з гэтым, але я спрабую неяк там сваю когерентнасць псіхікі захоўваць, і пакуль што мне атрымліваецца. Жывем далей, рухаемся наперад і спрабуем не трапіць раней, чым трэба ў турму. З усіх пералічаных вамі ўжо фарматаў вашых выказвання мне даволі, напэўна, сімпатычна, не буду вылучаць, што найбольш ці не, формат лекций з музыкай, потому что, в принципе, даволі унікальны для нашай прасторы. Але у меня пытанне, навошта і каму гэта? Вы бачыце вот мэту аўдыторыю, калі вы гэта робіце? Ці вы робіце гэта для сябе? Ёсць тры моманты. Першы гэта цікава мне самому. Я раблю тое, чаго б я сам хацеў. Я пішу артыкулы, якія б я сам хацеў чытаць. Я раблю івенты, якія бы сам хацеў глядзець. Гэта форма, першая умова, гэта самазадавальненне, ты мусіш сам сабе падабацца ў гэтым фармаце. Не любіць сябе, а быць упэўненым у тым, што ты робіш. Рабіць тое, што цікава, першае, рабіць тое, чаго няма, гэта другое, рабіць трэцяе, каб торкала. Гэта першае момант. Другі момант, у мяне ёсць думкі, якіх не ведае той, хто можа прыйсці мяне паслухаць. Пойнт трэці. У мяне ёсць музыка, якую не ведае той, хто прыйдзе мяне паслухаць. Пойнт чацвёрты. Пускай прыходзяць і паслухаюць. Гэта формы пашырэння як бы адукацыйнага працэсу, дзе адначасова я выдзелаюсь сам і я выдзелюся сваімі думкамі, а з другога боку людзі пасаджваюцца, як я хачу в гэта верыць, на пэўны пласт культурніцкіх прадуктаў. Гэта цікава. Мне цікава быць большым за мяне як за асобу. Мне цікава быць медыатарам. Мне цікава быць індыкатарам сэнсаў некім. Гіперспасылкай, калі хочаце. Дарэчы, ідэальная форма бессмяротнасці – стаць гіперспасылкай зрабіцца.
і весь час трансляваць, праз сябе качаць нейкія іншыя сэнсы. Вось. Хтосьці іх ловіць, а ты нібыта ні пры чым. Ты тут так проста. Ляжыш мостиком. Можно развести руками, а где ж наш Тарантино? Тарантино не будзе, глеба не тая. Але тарантиннасць варта гадаваць. Як? Праз досвід дасведчанай свабоды. Ну, бачыце, як тут супадае, бо я таксама раблю, напрыклад, у межах гэтага праекту праграмы, якіх мне не хапае, які я хацеў бы глядзець як глядач, таму запаўняюцца пэўныя, відаць, лакуны. Абсолютно. І тут, мне здаецца, не для пацехі эга. Так, тут просто галоўны першы крок гэта разумець, што гэтыя лакуны ёсць. Убачыць недахопы, а потым ты пераходзіш са сваім пэнзлем, так? І пачынаеш фарбаваць гэтую прастору. Яна ўжо больш не белая, яна ўжо каляровая. А што засталося пасля цябе? А вось гэта рухі пэнзлем. У фільме Надзеі Зеленковай «Урокі дилетанта» вы прызнаецеся, што не адчуваеце сябе аўтарам. Я вообще думаю о себе не как о авторе. А праз 20 год, вось ад гэтага моманту, выдаўшы ўжо 2 кнігі, ці па-ранейшаму вы так лічыце? Пытанне ў тым, як себе разумець як аўтара. Я себе не разумею як генератора нейкіх неверагодна арыгінальных, непаўторных сэнсаў. Мне і падабалася тады, і зараз падабаецца разумець сябе як тлумача, як перакладчыка, як пасрэдніка. У гэтым плане я думаю, што я крыху пракачаўся за гэты час, набыў нейкі новы досвед. Я, скажем так, аўтар пасля аўтараў. Я той, хто прыходзіць уздагон і пазначае маркерам штосьці істотнае. Спадзяюся так. У тым жа фільме ідзе размова пра вашых вучняў. Вы пералічаеце такі вось спіс. Ці памятаеце вы, каго вы тады назвалі? Сярод тых, кім асабліва ганарыцеся? Ну, конечно. Я памятаю, што казаў пра Вольгу Шпарагу, пра Змітра Майбараду, пра Александра Сарну, безумоўна. Давайте абнавім гэты спіс праз 20 год. Каго вы яшчэ бы далучылі некалькі персон, для прыкладу? Ну, гэта будзе абсалютна не сціпла, бо я адразу пакажу на вас. І скажу, што вось. І скажу, што number 1, але ў першай пяцёрцы безумоўна. Павел Свердлоў, напрыклад. Іван Мурав'ёў. Александр Ярашевич, напрыклад. Ну, такі спіс, здаецца, неблагі. Ваша біяграфія, ў прынцыпе, сведчыць, што вы ніколі не заставаліся на адным месцы, што вы пастаянна у пастаянным пошуку і руху былі. Давайте такі бліц зробім, я прапаную. Я просто называю нейкую абрэвіатуру, нейкае слово, нейкую установу, а вы кажаце, што вас з ёй звязвала і чаму вы адтуль сышлі. Толькі кратка, потому что можем говорить до ночи, калі будем разбираться. Давайте. БДУ. БДУ зрабіў з мяне чалавека, а потым вырашыў, што я яму ў гэтай якасці не патрэбны. ЕГУ. Цудоўныя студэнты, бюрократычная сістэма. Мы не паразумеліся з бюрократычнай сістэмай. Мы перамаглі маральна, яна перамагла тэхнічна. БДГ. Ну, напэўна, лепшыя годы маёга журналісцкага жыцця. Цудоўны став, шыкоўны Марцаў. Шкада, што так все хутка скончылася. БГ. Трыумф нашага разгаворнага жанру з Андрэем Федорченкай. Шыкоўны абсалютна. Палосныя матэрыялы па кіно, дыялогі, якія дагэтуль не маюць аналагаў. Таксама разышліся, бо Федорченка з'ехаў, а БГ здулася. БК. Напэўна, адно з маіх апошніх працоўных месцаў, уводзены ў маю беларускасць, праект, які, на жаль, не здолеў развівацца. РР. Мы са Змітром Войцюшкевічам балявалі 12 год, мусіла ж гэта калісьці скончыцца. Белсад. Праект не бездакорны, цікавы нізавы став. Я ставлюся да Белсату, як сказаць, са сціплым паразуменнем і ціхім спачуваннем. Партызан. Артур Клінаў. І гэтым сказана ўсё, як плюсовае, так і мінусовае. Бульба-муві. Шкада, што замест Бульба-муві спачатку з'явіўся лістапад, а потым з'явілася зера. Быў моцны праект, які
зноў жа не здолеў пашырыць свой уплыў. Цудоўны досвед стартавага ўзроўню. Потым мусіць быць постлістапад. Мне ў сувязі з гэтым усім адно пытанне да вас. Быць нязручным – гэта ваше прызванне ці пазіцыя? Ну, гэта лёс, я б хацеў сказаць. З другога боку, ну, скажем так, я лічу, што адно з праяваў асабістай свабоды – гэта права быць нязручным. Гэта права быць крытычным. І гэта таксама вельмі істотна, здольнасць гэтую сваю нязгоду, гэтую сваю крытычнасць паслядоўна аргументаваць. Я думаю, што я нязручны, гэта праўда, але толькі недарэка, як мне падаецца, можа сказаць, што я зласлівы. Бо я працую ў фармаце аналітычным, які, ў прынцыпе, эмоцыі крыху гасіць і замест іх агучвае пэўную логіку разважання. Окей, вы хочаце спрачацца са мной? Так вы не абражайцеся. Вы паспрачайцеся, аспрэчваеце мае думкі. Але ж большасць працягвае абражацца і крыўдзіцца. І гэта, як на мяне, агульная сітуацыя ў нашай аналітыцы, дзе шмат хто лічыць, што журналіст мусіць быць рэкламным агентам. А я думаю, што ён мусіць быць разумным чалавекам, здольным разгорнута выказвацца, у тым ліку, калі гэта нязручны аўтар. Дзякуй, Максім, вялікі за размову. Я думаю, што она атрымалася пазнавальнай, цікавай і для мяне, і для вас. Дзякуй. Пра гэты факт хіба ведаюць тыя, хто даглядае тэлебудкі да канца. Цягам усяго сезону вы былі рэдактарам гэтага праекту. Мы з вами так і не паспелі абмеркаваць, што гэта было і куды гэта нас прывяло. Таму прапаную ў такім публічным кароткім фармаце таксама абмеркаваць вынікі сезону. Гэты праект, наколькі ён для вас выглядае своечасовым, важным? Мне падаецца, гэта вельмі цікавая і істотная прапазіцыя была. Я вельмі ўдзячны за тое, што вы да мяне звярнуліся. Я думаю, што гэта вельмі своечасова, бо за шоргатам палітычных баталій і канфліктамі нейкімі такімі глобальнымі мы перыядычна не заўважаем асобаў. Мы перыядычна не бачым чалавечыя вымярэнні таго, што вакол нас адбываецца. Ведаеце, ну, дакладна ж ведаеце, у свой час была такая праграма расійская антрапалогія. І вось у меня разуменне такое, што гэта тое, што мы зараз з вами робім, гэта антрапалогія беларускага космосу. Гэта паглыбенне ў чалавечай сітуацыі выдатных, сур'ёзных, таленавітых, няпростых асобаў, з якімі разам глядач, і мы з вами таксама можам прайсці праз гэтыя складаныя часы. Чалавечыя вымярэнні няпростага часу. Я думаю, што гэта вось тое, дзеля чаго робіцца праграма, і гэта тое, чаго страшэнна не хапае менавіта зараз і тут. Ваша асабістая магчымасць здзіўлення, ці што вам, якое адчуванне вам даў гэты праект цягам гэтага сезону? Гэты праект даў мне перадусім асабістае задавальненне. Бо упершыню, як не дзіўна, да мяне звярнуліся як да кансультанта, як для чалавека, які прыходзіць з правільным маркерам і ставіць правільныя меткі ў правільных як бы месцах. Вось гэтая вельмі цікавая пазіцыя, яна адначасова як бы здымае крыху адказнасці, бо гэта не моя праграма, гэта ваша праграма. А з другога боку яна пакідае адчуванне такога, як сказаць, асабістай значнасці. Вось ты прыходзіш з тым, што ты ведаеш, і гэта істотна. Ты раеш нейкія рэчы, і яны пачутыя. Гэта вельмі цікавая такая роля, я бы сказаў, для мяне асабіста такога канструктыўнага другога нумару. Бо ёсць генералы, так, а ёсць там, умоўна кажучы, палкоўнікі. Вось такім палкоўнікам пры генерале быць вельмі камфортна, бо калі што не так, то залажу вы адкажаце. А калі ўсё будзе добра, дык можа і пра мяне ўзгадаць. Выгадная пазіцыя, Ну, безумоўна. ясна. А якая праграма, па-вашаму, атрымалася самай удалай? Мне спадабаўся Халезін. Адкрыўся неяк для вас па-новаму? Ну, ён прыгожа распавядае. Ён прыгожа распавядае, і ён мне падаўся... Дарэчы, як і ўсе суразмоўцы, ён падаўся вельмі шчырым. З ім было прыемна для мяне камунікаваць вось праз вашу праграму. Дарэчы, гэта яшчэ адзін рэсурс як бы важкасці. Бо наўпрост да Халезіна няшмат хто падыдзе. А от тут ён дасягальны, адкрыты, шчыры, істотны. Вось гэта вельмі цікавая штука. Наблізіцца да важкай асобы
на мінімальную дыстанцыю, я бы сказаў так. Дарэчы, не толькі Халезін, мне цяжка ўзгадаць, я бы сказаў так, неўдалыя праграмы. А вось гэта якраз пытанне другое, якая па-вашаму правалілася ці не адпавядае таму ўзроўню ўзятаму, да? Калі шчыра, мне падалася некалькі так, крыху недапечаная праграма з Маргарытай Леўчук. Самая папулярная праграма. Ну, менавіта таму. А давайте вып'ем, а давай, а нальем, а нальем. Ну, выхад у фармат народнай развлекухі гэта прыгожа, Сергею, але гэта крыху не тая звышмэта, да якой варта як бы імкнуцца. З іншага боку, вы кажаце, папулярна. Ну, народ любіць, конечно, але пытанне ў чым? Народ любіць Маргарыту Леўчук ці Сергея Будкіна і праграму «Тэлебудка». Гэта розныя рэчы крыху, правда? Вось. Таму в ідэале мусіць быць і тое, і тое. Але гэта тая мэта, да якой нам варта імкнуцца. І давядзецца вам адказаць на тое ж самае пытанне, якое я задаю кожнаму госцю «Тэлебудкі». Як нам жыць далей? Што з гэтым рабіць? Рабіць тое, што можаш. Не хлусіць. Не пакутаваць. Не гуляцца ў ахвяру. Імкнуцца да моцных пазіцый у гэтым жыцці і верыць, што гэта магчыма. Ну і акрамя таго, мне падаецца вельмі істотным тое, што ў гэтым нашым руху мы не самотныя. Што заўсёды ёсць блізкія, заўсёды ёсць калегі, заўсёды ёсць, скажем так, агульны фронт супраціву з гэтаму навакольнаму шаленству. І калі гэта ёсць, все будзе добра у выніку. І больш за тое, як не дзіўна, все ўжо зараз добра. Пакуль мы тыя, хто ёсць, у нас ёсць моц, ёсць энергія, ёсць вера, ёсць тыя, з якімі цікава гэта все рабіць. Я веру ў партызанку лёсу, я веру ў партызанку мыслення, я веру ў партызанку чыстых эмоцый. Ну, кажуць, беларускі дзен, я скажу, беларускі рок-н-рол. Энергетыка выбуху. Несупынны рух насуперак абставінам, якія ніколі і нідзе не былі 100% спрыяльнымі. Прыняць небяспеку, прыняць выклік як факт і крочыць наперад. Як завярнуў. Так што працяг будзе. Напэўна, так.